Гэта шпіталі, а не курорты. 2 ложкі ў палаце, без выключэнняў. Было даследаванне. У тысячы людзей запыталіся, ці жадалі б яны ведаць дакладную дату сваёй смерці. Хто гэта? А ты хто? 96% адказалі не. Каб яго, гэта што, морг? Так пачалося маё знаёмства з Эдвардам Коулам. Я хачу асобную палату. Гэта шпіталь, а не курорт. 2 ложкі ў палаце без выключэння. Я не збіраюся валяцца тут 3 тыдні з гэтым зомбі. На першым курсе прафесар філасофіі даў нам заданне. Яно называлася «Пакуль ногі носяць». Мы мусілі скласці спіс таго, што хочам зрабіць перад тым, як... Накрыемся вечкам. Цудоўненька. Цяпер усё адно. Мы гэта зробім. Мы мусім зрабіць. Вось яно! Сапраўднае жыццё! Я цябе ненавіджу! Ён вар'ят? Бывае. Ты што, сукенку збіраешся ёй купляць? Нам трэба пазнаёміцца. Я не разумею, як можна так лёгка здацца. Я 45 год поўзаў пад машынамі. Магу я пажыць для сябе? Маеш дзяцей? Мы не бачымся. Акурат час. Чаму мы... Каб мяне... Што цябе так пужае? Я распавёў табе сваю гісторыю, але гэта не дае табе права ўмешвацца. Дарагі Эдвард, я не магу вярнуць тое, што ты зрабіў для мяне. Таму я проста прашу цябе зрабіць яшчэ адну рэч. Знайдзі радасць у жыцці. Яна мяне ненавідзіць. Ты таксама. Яшчэ не. Мы жывём, мы паміраем, а зямля ўсё круціцца ды круціцца. Ганаруся вамі. Мне да лямпачкі, што ты думаеш?